впоралася. 1 минута и 5 секунд. Ты молодчина! Сябры, прывітанне. Добрага ранку! Мы так захапіліся гэтым кубікам, што нават забыліся своечасова павітацца. А хто з вас спрабаваў складаць такі кубік? І як? Атрымалася? Ай, малайцы! А вы ведаеце, хто прыдумаў такі цікавы кубік? Аўтарам яго з'яўляецца венгерскі скульптар і выкладчык Рубік. І было гэта роўна 45 гадоў таму. За гэты час такую галаваломку паспелі палюбіць ва ўсім свеце. Прычым і дарослыя, і дзеці. І нават прыдумалі праводзіць спаборніцтвы па хуткім складанні гэтай карыснай цацкі. І ведаеце, які самы хуткі результат у складанні кубіка? Жыхар Нідерландаў Мац Валк склаў кубік за 4,74 секунды. А даволі доўгі час лепшым у хуткасным складанні кубіка Рубіка быў амерыканец Лукас Этер. А ёсць аматары, якія складаюць кубік у палёце. Спачатку трэба скласці кубік, а пасля раскрыць парашут. Кубік Рубіка складаюць і з заплюшчанымі вачыма. Да таго ж яшчэ кубікі могуць быць самых розных памераў. І маленькі, і вельмі вялікія. Заняткі з такім кубікам дазваляюць развіць памяць і розум. А я ведаю, што спаборнічаюць у складанні не толькі людзі, але нават робаты. І адзін з іх справіўся з заданнем за 1 секунду. Сябры, мы раім усім патрэніравацца ў збіранні кубіка Рубіка. Толькі не трэба гэта рабіць зараз жа. Таму што зараз час глядзець мультфільм. Сябры, калі мы пачалі раніцу з такога каляровага кубіка, чаму б нам не працягнуць гаворку пра самыя каляровыя з'явы прыроды? А чаму не? Давайце пашукаем цікавыя факты. Я ведаю, што ў Амерыцы можна назіраць такую з'яву, як вогненная вясёлка. Сонечныя промні прыходзяць такім чынам, што здаецца, быццам на небе вясёлка гарыць. А яшчэ вельмі прыгожая з'ява – гэта палярнае ззянне. Пра яго нават вершы вялікія паэты пісалі. Так, адарвацца ад такіх малюнкаў у небе немагчыма. Вось добра белым мішкам. Ім не трэба спецыяльна ехаць, каб палюбавацца на такую прыгажосць. А ў нас ёсць розныя сучасныя прыстасаванні, якія дапамагаюць наладзіць відэасувязь з любой кропкай зямлі. І нават з любым куточкам у космосе. Цікава, а ў космосе такія незвычайныя каляровыя з'явы адбываюцца? Давайце паглядзім. Вельмі прыгожае неба на Марсе. Ага, на досведку яно на Марсе блакітнага колеру, а днём чырвона-аранжавага. А мне падабаецца неба на Юпіцеры. Там самыя незвычайныя аблокі. Так, яны каляровыя. А на Сатурне аблокі жоўтага колеру. І ад гэтага ўсё неба становіцца жоўтым. Так хочацца пападарожнічаць па самых розных планетах. І абавязкова зрабіць фота на кожнай з іх. А пасля паспрабаваць намаляваць гэтыя незвычайныя касмічныя карціны. А давайце гледачам прапануем пафантазіраваць і намаляваць планету, якую б яны хацелі наведаць. Добрая прапанова. А колер неба вы, сябры, можаце прыдумаць такі, які вам падабаецца. Чырвоны ці блакітны, жоўты ці нават зялёны. А хто захоча, той можа намаляваць і вясёлкавы колер неба. Падумайце, які колер вам падабаецца больш. А мы пакуль пакажам мультфільм. Колер больш падабаецца? Мне зялёны. Ён вясновы і цёплы. А табе, Кася? А мне ружовы. Ён такі дзяўчынкавы. І мне здаецца, што ён салодкі. А вам, сябры, які колер падабаецца? О, як многа адказаў. Сапраўдная вясёлка атрымліваецца. Беята, а ты яшчэ не расказала пра свой любімы колер. А я не ведаю, які ён. Усё залежыць ад настрою і пары года. Гэта як? А так, вясной я гляджу на неба. Яно блакітнае, высокае, настрой мне цудоўны. І блакітны колер становіцца тваім любімым. Менавіта так. А ў дажджлівае надвор'е які колер любімы? Калі ідзе дожджык, неба шэрае. Але я уяўляю, як адразу пасля дожджыка заблішчыць на сонейку зялёная траўка і распусцяцца ўсе кветкі. І тваім любімым колерам адразу становіцца зялёны.
Так, і яшчэ чырвоны, жоўты і фіялетавы. Гэта колер твоих любимых кветок? Усё правільна. Я так настрой сабе сама узнімаю. Напрыклад, нам сумна. Усё вакол становіцца шэрым і не вельмі прыгожым. Ой, бррр. Тады мы, як біята, спрабуем свой настрой узняць. А калі ў нас гэта атрымліваецца, усё навокал становіцца прыгожым і каляровым. І чым лепш настрой, тым больш адценняў колераў мы заўважаем. Таму мы раім, каб ваш настрой, сябры, часцей быў добрым. А ці ўсе ведаюць, што для гэтага патрэбна? Па-першае, уключаць раніцай добраранак. Гэта ўсе цудоўна памятаюць. Па-другое, усміхнуцца. Ад усмешкі ўсе становяцца яшчэ прыгажэйшымі. І трэцяе, трэба часцей гаварыць чароўныя словы. А што за словы такія, усе ведаюць? Ветлівыя словы. Усе іх памятаюць. Мы з задавальненнем нагадаем. Калі ласка, дзякуй, добрый дзень. Гаварыце іх часцей. Ад ветлівых слоў і вам, і тым, каму вы іх адрасуеце, становіцца цяплей. І ўсе пачынаюць усміхацца з самай шчырай усмешкай. А мне здаецца, самы час паглядзець усмешкавы мультфільм, які таксама узнімае настрой. Сябры, дапамагайце. З задавальненнем. А што рабіць? Я не ведаю, у якой сукенцы мне сёння прагуляцца. Выберы самую любімую. А мне ўсе падабаюцца. Тады выберы сукенку колеру кветак у нашым двары. А, ёсць такая. Але тады Сонейка пакрыўдзіцца, што я не ў жоўтай. Тады ідзі ў жоўтай сукенцы. Тады кветкі будуць пытацца, чаму я выбрала не іх колеры. Задала ты задачку. Сябры, а вы мне што параіце? О, спачатку выйдзі ў адной сукенцы, пасля хутка бяжы дадому пераапранацца. Зноў выходзь у сукенцы іншага колеру. Толькі і прыйдзецца бегаць туды і сюды. Гэта мне не вельмі. Кася, у цябе ж ёсць сукенка ў каляровыя гарошкі. Ой, дзякуй, біятачка. Як я магла забыцца? Будзе тое, што трэба. Так і зраблю. У мяне адразу будуць усе колеры вясёлкі. Ля-ля-ля. І яшчэ абавязкова на вуліцу трэба выходзіць у панамцы ці кепцы. А пасля прагулкі абавязкова мыць рукі. Думаю, што гэта ўсе памятаюць. І ўсе цудоўна ведаюць, калі адбываецца сустрэча з намі. Добраранак можна глядзець з панядзелка па пятніцу роўна ў 7 гадзін раніцы. Хто пачынае дзень з нашай праграмы, той заўсёды ў цудоўным настроі. І ў таго ўсё добра атрымліваецца. Такім чынам, да хуткай сустрэчы зранку. У нашым добраранку!